Это вам цветы. Спасибо большое. Это скромный подарок. Ой, спасибо. Да, спасибо, что вы у нас есть. Спасибо. У жніўні 44-го 18-гадовая Марыя Сцяпанаўна Платонова была прызвана на фронт, дзе стала снайперам. Пасля вялікай перамогі адразу прыехала ў Брэст. Я работала в горкоме партии, работала в комсомоле 10 лет, потом работала в Брестском райкоме партии 26 лет. Зараз Марыя Сцяпанаўна жыве адна. Даглядае жанчыну сацыяльны работнік Юлія. Не забываюць пра яе і сын, унукі і праўнукі. Новаму лічыльніку газу ветэран, канешне, рада. Не менш патрэбы гэты прыбор і ў гаспадарцы былога вязня фашызму Віктара Сямёнавіча Смоляка. Это вам, главное вам здоровья. И спасибо вам большое. Віктару Сямёнавічу 88 гадоў, але ён добра памятае тыя дні, калі амаль уся яго сям'я апынулася ў фашысцкай няволі. Я первый класс кончил, собрали там все детей отдельно, а стариков и детей. А стариков и детей отдельно. Потом в вагоны погрузили и поехали. И куда повезли вас? А мы знаем куда. В сторону вроде Бабруйска туда. У Брэст Віктар Смоляк прыехаў у 47-м годзе. Зараз жыве з жонкай, з усёй гаспадаркай спраўляецца самастойна, а новы лічыльнік, кажа, вельмі дарэчы. Мы от своей компании делаем небольшие скромные подарки. Это инновационные счетчики газа, которые, надеемся, помогут им в будущем экономить за квартплату, тем самым меньше платить за газ. Такое абсталяванне падораць усім ветэранам і былым вязням, якія маюць у ім патрэбу. Усяго кампанія-спонсар падарыла больш за 20 лічыльнікаў. Іх у хуткім часе бясплатна ўсталююць супрацоўнікі міжрайгазу. В рамках акции «Здесь живет ветеран» и «Спасибо за победу» мы совместно с советами ветеранов Московского Ленинского района, горисполкома, с общественными организациями, с субъектами хозяйствования должны дойти до каждого ветерана и поздравить с этим великим праздником Днем Победы 9 мая. Сёння ў Брэсце пражываюць 232 ветэраны Вялікай Айчыны і 190 былых вязняў. І, як абяцаюць гарадскія ўлады, ніхто з гэтых людзей напярэдадні свята перамогі не застанецца без увагі. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».